Справа ў тым, што тут у малых матыкалах у хуткім часе вызначаць больш за 120 участкаў пад прыватную забудову. Ужо пачаліся падрыхтоўчыя работы. Усё бы нічога, але мясцовы жыхар незадаволены тым, як яны праводзяцца, і перыядычна нават ідзе на крайнія меры. Сваім аўто блакуе земельныя работы. Я против строительства. Я за. Людям надо где-то жить. У меня есть территория, я строюсь. Я против, чтобы грязными руками лезли в чистые родники. Я против, чтобы пилили березовые рощи. А самое главное, я против того, чтобы землю под строительство 3 участка, я вам еще их покажу, отдавали на месте захоронения, на костях. Прадстаўнікі райвыканкама настойваюць на сваім. Усе неабходныя документы ёсць, яны нічога не парушаюць. Документация эта разрабатывалась в установленном законодательством порядке, прошла необходимые экспертизы, экологическую экспертизу, государственную неведомственную экспертизу, получены все соответствующие заключения и разрешения. Поэтому каких-либо, скажем, оснований говорить о том, что нами ведутся какие-то незаконные работы, на сегодняшний день нет. Віктор Алексеевич незгодны, кажа, за нядаўна распачатага тут будаўніцтва літаральна за дзень спілілі больш за дзясятак здаровых дрэў. З гэтай і іншымі прэтэнзіямі ён неаднаразова звяртаўся і ў райвыканкам, і ў аблвыканкам. На шчасце, пакуль высечку насаджэнняў спынілі, але праз гай усё ж праклалі адну з дарог для квартала перспектыўнай забудовы. Пільны вясковец занепакоены і тым, што пракладка вадаправода і каналізацыі побач з яго участкам можа парушыць мясцовую экасістэму, знікнуць крыніцы, а падземныя воды апынуцца прама каля парога яго дома і ў падвале. У доказ паказвае сажалку, у якой і зараз поўна вады. В любой самый засушливый период я не имею понятия проблем с водой. Я отсюда беру воду. Так что, она натекает откуда-то? С полей где-то течет? Она здесь, потому что вот идет русло крыницы. Кіраўнікі райвыканкама сітуацыю разумеюць і трымаюць на кантролі, а мясцовага актывіста усімі сіламі спрабуюць супакоіць. Мы идем вдоль границы его участка, вот эта трасса водопровода. На территорию его участка мы не заходим, поэтому то, что он сегодня предпринимает эти действия, ну, кроме как хулиганством, я, допустим, назвать-то не могу, потому что человек вышел за пределы отведенного ему участка на земле общего пользования, выставил свою технику, блокирует работу строительных машин. Больш за ўсё у Віктора Алексеевича душа баліць за тое, што новыя дамы могуць апынуцца на месцы старых пахаванняў. Косці і чарапы перыядычна тут знаходзяць у розных месцах. Правда, да якога часу адносяцца гэтыя рэшткі і дзе канкрэтна яны ляжаць, актывіст дакладна назваць не можа. Старшие люди с малых матыкал говорили, что в этих районах были расстрелы. И вот когда здесь брали песок, дорожники под строительство дорог, нашли черепа и кости человеческие. И они быстро свернулись и уехали. Аргументы Віктора Алексеевича ў райвыканкаме пацвярджаюць, але месца, якое ён паказвае, выходзіць за межы той тэрыторыі, на якой сёння вядуцца работы. Але на усялякі выпадак абяцаюць яшчэ раз праверыць тэрыторыю і нават прыцягнуць на дапамогу пошукавы батальён. Калі ўсё будзе ў норме, то ў наступным годзе многія сем'і змогуць атрымаць участкі і пачаць будаўніцтва. Гэта ў лепшым выпадку. А як будзе на самой справе, пакажа час. Олег Завадскі, Юрий Плінда, Дмитрий Литвинюк, телерадиокомпания «Брест».